Час открывать востраў. У областным цэнтры прыступілі да будаўніцтва моста, па якім можна будзе трапіць на закрыты пакуль востраў пагранічны Брэсцкай крэпасці. Ён уключаны ў канцэпцыю гісторыка-культурнага комплекса Брэст. На месцы будоўлі пабывала Людмила Салдина. На вострове пагранічным, дзе мы зараз знаходзімся, яшчэ ніколі не былі турысты. Ён з'яўляецца закрытай тэрыторыяй, па яго захаду праходзіць дзяржаўная граніца. Толькі людзі ў зялёных фуражках могуць знаходзіцца на востраве. Цяпер такое права атрымалі і будаўнікі. Генеральны падрадчык моста «Атрад-58» прыступіў да будаўніцтва вантавага моста, размешчанага за комплексам Брэсцкай пагранічнай групы. Стары мост не адпавядае неабходным патрабаванням, таму часткова яго дэмантуюць, а некаторыя канструкцыі ўзмоцняць. Разработан проект техническим университетом Брестским, по усилению, существующих опор. Они будут одеты в рубашки железобетонные. Будут сделаны 2 дополнительные опоры промежуточные и металлическое пролетное строение. 2 буранабіўныя сваі пад одну опору ўжо забурены. Зараз ідзе адсыпка грунта пад другую опору. Для того, каб будаўнікі маглі весці работы, сіламі ваеннаслужачых на востраў наведзены пантонны мост. Новы швантавы мост плануецца пабудаваць ужо ў верасні. Сентябрь – это крайний срок. Мы должны полностью восстановить несущую способность вантового моста, обустроить подходы к мостам, но и обустроить саму территорию острова. Очистим все эти фортификационные сооружения, отремонтируем, чтобы они были безопасные, подходы к ним обустроены будут. На пагранічным востраве захавалася больш за 30 гістарычных аб'ектаў, парахавыя склады, земляныя валы з казематамі, казармы. Тут знаходзіцца помнік шафёрам аўтатранспартнай роты, якія першымі ўступілі ў бой з фашыстамі ў 41-м. Такімі бачаць гэтыя аб'екты ў будучым праекціроўшчыкі. Вось на гэтым месцы, дзе захаваліся рэшткі былога моста, будзе пабудаваны яшчэ адзін вантавы мост, які звяжа пагранічны востраў, на якім мы зараз знаходзімся, і цярэспальскія варота цытадэлі. Але гэта пакуль аддаленая перспектыва. А вось трапіць на востраў першыя турысты змогуць ужо восенню. У гэтым упэўнены і заказчык, і падрадчык. На будаўніцтва моста, кошт якога сёння складае каля 6 мільярдаў рублёў, сродкі выдзяляе абласны бюджэт. Затрымак па тэрмінах увядзення ў эксплуатацыю быць не павінна. Людмила Салдина, Юрий Плинда, областные новины, Брест.